Ник, ответь. На связи, Майк. Фестиваль документального кино о правах человека Watch Dogs Беларусь. Принял. Трилогия Беларусь 2020. Марковец, швед, Кутила и опять швед. Маршрут перестроен. Понял. Мы могли бы быть героями. Не понял. Это название фильма. Номинант на Оскар. Я не твой негр. Структура. Режиссер Алиса Йода и Лебеди Галины Адамович. Принято. Эта песня называется «328» Александра Дынько. Записал. Влияние. Надо глянуть. Трансформация. Режиссер Роман Романов. Есть. Так, сразу 4 фильма на киноночи. Мы оттуда. Что такое любовь? Чистилище и сталкеры Чернобыля. Все вышли в этом году. Как это у них получается? Принял. Еще один номинант на Оскар 2020 года «Однажды в Венесуэле». Это на закрытии? Так точно. Принято. А где будет проходить? Работаем над этим. Хлопотное дельце. Конец связи. Вітаю, сябры. Вы, напэўна, зразумелі, што размова гэта была Майка і Ніка, тых самых знакамітых. Яны размаўлялі пра нейкае кіно, якое мусіць патрапіць на Оскар. Ну і ўвогуле, вы, напэўна, таксама зразумелі, што зараз мы будзем у межах сумеснага праекта «Еўрарадыё» і «Еўпрамова» размаўляць пра кіно. Мяне звуць Маша Калеснікава, моя сённяшняя суразмоўца Таня Гацура-Яворская, дырэктарка фестываля дакументальнага кіно Пра правы чалавека, Watch Dogs Беларусь. Так, які, дарэчы, стартаваў 8 числа ў Мінску, і да 13 можна глядзець гэтыя самыя фільмы. Прывітанне, Таня. Прывітанне. Як увогуле справы? Ну, увогуле фестываль адбываецца, это класна, як бы, і мы як бы натхнёныя. Учора зламалі ў галерэі Тутбай вешалку, таму што прыйшло шмат людзей, і там яна не вытрымала такой колькасці вопраткі, так што, в прынцыпе, мы задаволены. Слухай, ну, увогуле праводзіць фестываль дакументальнага кіно пра правы чалавека у краіне, дзе зараз адбываецца такі прававы дэфолт, гэта такая рызыка крыху. Ну, так, мы сутыкнуліся з пэўнымі цяжкасцямі, канешне, з тым, што там напярэдадні фестываля аварыі пачалі адбывацца, і, в прынцыпе, мы пасля звярталіся ў іншыя установы. Аварыі менавіта ў нейкіх будынках, дзе мусіць праходзіць фестываль, так? Так, да, мы звярталіся пасля адной аварыі таксама ў іншыя месцы, і таксама чулі фразу «вы ўсё разумееце», як бы, таму сапраўды рызыка была і ёсць яшчэ, але тым не менш, ну, калі это не рабіць і не размаўляць і як бы скласці рукі, то ну зусім неяк будзе сумна ўсім. Вось, і мы вельмі ўдзячны проста галерэі Тутбай, якая падставіла сваё плечо. Вось, і проста як бы выратавала наш фестываль. Можна так сказаць прямо, да. Слухай, чаму важна менавіта ў цяперашні час правесці гэты фестываль, на твою думку? Напэўна ж, гэта нават больш важна правесці яго ў гэтым годзе, чым, напрыклад, было ў мінулыя, ці не? Ну, скажем так, зараз, канешне, тэма правоў чалавека — это, ну, на вастрыні, вельмі вялікая ўвага да гэтага. Людзі пачалі больш цікавіцца і адчулі на сабе парушэнне правоў чалавека. Канешне, я б не сказала, што зараз больш важна, чым год таму ці праз год, але я б сказала, што, напэўна, цікаўнасць большая ў людзей і разуменне таго, што правы чалавека — это вельмі важна, таму што это стала тычыцца проста кожнай сям'і зараз у Беларусі, і ну, як бы мы несем сваю місію, да, гаворым пра гэта. Зараз у гэтыя цяжкія часы важна не спыняцца і уздымаць гэтае пытанне, абмяркоўваць. Слухай, якія фільмы сёлета патрапілі ў шорт-ліст фестываля?
Ну, у нас няма такого шорт-ліст. У нас ёсць міжнародная праграма і праграма беларускіх фільмаў. І праграма беларускіх фільмаў, яна конкурсная. Вось. І я думаю, што ўсе нашыя праблемы больш за ўсё звязаны з тымі фільмамі, якія мы паказвалі учора. Гэта фільмы Кацярыны Маркавец, Куцілы Андрэя і Максіма Шведа «Трылогія Беларусь 2020». Это з такіх кароткаметражак трылогія пра падзеі жніўня. І таксама учора быў аншлаг і вельмі вялікая цікавая дыскусія пасля фільма Максіма Шведа «Маршрут перабудаваны». Ён таксама здымаўся напярэдадні 9 жніўня. І вельмі цікавы сюжэт там. Это таксісты. Адзін таксіст прытрымліваецца поглядаў, што трэба мяняць у краіне нешта, і іншы таксіст, жанчына, яна наадварот лічыць, што ўсё добра і не трэба нічого мяняць, это толькі, бо стане толькі горш. Вось. Ну і прыходзілі людзі нават ужо пасля фільма, таму што фільм выкладзены в прынцыпе ў сеціва, і таму мы ён не трапіў у конкурсную праграму, але людзі прыходзілі нават пасля фільма, все прыходзілі ўжо на абмеркаванне, было цікава пагаварыць. Вось. Апроч этих фільмаў, а трылогія, яна была ў конкурснай праграме, да, трэба важна сказаць, за яе людзі галасавалі. І яшчэ 4 стужкі ў конкурснай праграме беларускія. Гэта фільм «Лебедзі» Галіны Адамовіч пра брыгаду хуткай дапамогі, якая працуе ў Светлагорску. Гэта сёння будзе дэбют у маладой дзяўчыны, рэжысёркі Алісы Іода. Яна зняла фільм пра супрацоўнікаў дзяржаўных устаноў культуры ў рэгіёнах. Структура. Фільм Александры Дынько, гэта песня называецца «328». Гэта фільм пра моладзь, якая трапіла в сітуацыю, яны згубілі сваю сяброўку, яна памерла ад ужывання экстазі, і гэта фільм і пра то, як дзяржаўная сістэма ставіцца да гэтых маладых людзей і як яны перажываюць тое, што з імі адбылося, гэту трагедыю. І яшчэ адзін фільм, гэта фільм «Трансфармацыя», рэжысёр Роман Романаў, пра трансгендерных людзей. Гэта рэальна 4 чалавека, героі, якія жывуць у Беларусі, як яны жывуць, як яны з якімі праблемамі яны сутыкаюцца. Вось. Ну і міжнародная праграма. На закрыццё мы паставілі самы такі фільм, які будзе, ён вылучаны на Оскар, «Аднойчы в Венесуэле». Вось, я раю ўсім паглядзець, таму што я глядзела і, такое было адчуванне, што мы ў Беларусі, але тым не менш, там значна лепш, чым у сучаснай Беларусі. Хаця, казалось бы, Венесуэла, там таксама палітычны крызіс, і так што, калі коротенька, то праграма вось такім чынам пабудавана. Слухай, атрымліваецца, вось ты распавяла коротка пра тое, пра што будуць фільмы, так? І ёсць такое адчуванне, што беларусы настолькі зараз засяродзіліся на вось гэтых пратэсных момантах, да, на пытаннях палітычнага крызісу, што ў прынцыпе забыліся зусім на тыя важныя тэмы для дэмакратычнай супольнасці, на якія, пра якія варта памятаць, так, і пра тое, што ў нас ёсць сапраўды трансгендерныя людзі, і сапраўды ў нас ёсць праблема гэтага артыкула крымінальнага 328, так, і потым можна яшчэ пералічваць, што ў нас ёсць і там смяротная кара, так, і хатні гвалт. Вось гэтыя тэмы, гэта тыя тэмы, так, на якія рана ці позна нам усё адно давядзецца шукаць нейкія адказы на гэтыя пытанні, так, і вырашаць гэтыя
гэтыя пытанні. Вось як ты лічыш, як нам пра гэта не забывацца? І я так разумею, што ўсё ж фільм, кінафестываль акурат і дапамагае нам, так? Нагадвае такі, людзі, мы ж пра гэта забыліся. Ну, вот правильно ты сказала, як бы, конечно, нам прыйдзецца вырашаць гэтыя праблемы, нам прыйдзецца будаваць новае грамадства, і гэта грамадства, безумоўна, мусіць быць пабудавана на павазе да правоў чалавека. І любое вырашэнне праблемы, яно пачынаецца з абмеркавання. Пра гэта трэба гаварыць, пра гэта мусіць быць дыскусія. Людзі з рознымі поглядамі мусяць мець месца, дзе яны размаўляюць пра гэта, слухаюць адзін аднаго. І наш фестываль гэта такі інструмент, гэта пляцоўка для таго, каб уздымаць гэтыя праблемы і можна было іх абмяркоўваць. І вось, дарэчы, там таксама не забывацца, таксама парэкламую у пятніцу. Заўтра будзе фільм «Влияние». І гэта фільм пра такую вядомую піар-агенцыю, якая працавала з палітыкамі і ў тым ліку з нашым былым прэзідэнтам Александром Григоровичем Лукашенко. Таксама гэта кантора працавала з Лондона. Ну і вот раю ўсім таксама паглядзець, якім чынам працуюць з грамадскім меркаваннем, якім чынам працуюць, маніпулююць са СМІ, каб будаваць вот нейкую такую лаяльную, такі лаяльны погляд на сістэму, на там прадстаўнікоў сістэмы, якая не зусім адпавядае вот грамадству, якім бы мы хацелі жыць. Так што вот заўтра яшчэ ў 21:00 у галерэі можна паглядзець такі фільм. Слухай, давай нагадаем, што гэта Таня Гацура-Яворская, дырэктарка фестывалю дакументальнага кіно Watch Dogs фестываль. У цябе такая класная майка. Да. Ну, у нас лагатып просто такі. Вот, і мы падумалі, што, напэўна, людзі, якія хадзілі па вуліцах і звалі сабачку, это яны чакалі наш фестываль. Класна. Фестываль ужо ідзе ў Мінску да 13 числа, паказы адбываюцца ў галерэі Тутбай. Увогуле, ёсць жа ў вас конкурс, і ёсць яшчэ прэмія для рэжысёраў, вы збіраеце праз талаку, так? Ці шмат ахвочых ўсё ж ёсць, каб заданаціць фэсту, дапамагчы? Ну, зараз у нас 69%. Вось, мы паставілі сабе як бы планку 97. Вось. Пакуль што у нас 69, ну, з абяцанымі там будзе 70, можа быць 2%. Вось. І, ў прынцыпе, для той сітуацыі, калі шмат высілкаў і шмат сродкаў беларусы аддаюць пацярпелым людзям, пацярпелым ад гвалту, пацярпелым ад забастовак, якіх звальнялі, то мы лічым, як бы, што ну, мы дастойна атрымалі ўвагі і падтрымкі. Вось. Ну, у нас, в прынцыпе, няма такой умовы, што нам трэба сабраць все 100%. Пры прошлым годзе мы, на жаль, таксама не сабралі всю суму, якую планавалі, але это дастатковая такая сума, якая, в прынцыпе, ну, не сорамна рэжысёрам ужо зараз тыя грошы, якія мы сабралі, падзяліць. Ну, то бок у нас там 4000. Вот, і у нас размяркоўваецца прэмія. Першае, другое, трэцяе месца, то бок 3 фільма у нас выйграюць, і другое, трэцяе месца это роўная сума, то бок мы не дзелім. У нас градацыя толькі паміж першай і другім і трэцім месцам. Вось, але калі хочаце падтрымаць рэжысёраў, конечно, мы будзем вельмі рады, заклікаем. Для рэжысёраў вельмі важна падтрымка і увага да іх стужак, да іх працы, якую яны робяць, і, безумоўна, не будзе зусім лішнім. У нас увогуле няма прэмій для рэжысёраў. У нас ёсць там некалькі прэмій літаратурных, там і для дзіцячай кнігі, і не для дзіцячай кнігі, вось, і як бы для рэжысёраў вот мы пакуль што адзіная такая прэмія для незалежнага кіно, так што я лічу, што нашы беларускія рэжысёры варты таго, каб падтрымаць іх, і рублём таксама.
Слухай, ну мне падаецца, што вось Watch Dogs Беларусь гэта бадай адзіны фэст зараз кінафэст, які так вось ўсё ж у нейкім фармаце адбываецца, нават не онлайн, а офлайн, праўда, там што лістапад забанілі, вось паўночнай Азіяне таксама з-за пандэміі каранавіруса адбылося, здаецца, у фармаце онлайн яно Так, было. у фармаце онлайне. Ну, мы таксама як бы хвалюемся за ковід. Усе нашы наведвальнікі атрымліваюць маскі і такія шчыткі. Вось мы імкнемся забяспечыць дыстанцыйную рассадку, хаця учора это было просто немагчыма як бы зрабіць, тым не менш, ну, як бы все людзі в масках і в щитках. Мы таксама, у нас была арендавана такая антибактэрыцыдная рамка, якую вынайшлі нашы беларусы, там праз яе праходзіш, она там за 3 секунды там, Шикает там. да, тебе все обшикал там, вот. Але паколькі мы мусілі быць у ОК-16 і туды мусіла прыехаць рамка, нам літаральна вот і мусілі мантаваць у 10 раніцы, і ў 6 вечара напярэдадні нам сказалі, што мы там не будзем. Вось, так што вот эта мера бяспекі, на жаль, не была як бы ужыта. Вось, тым не менш, ну, як бы важна захоўваць офлайн мерапрыемствы, і сапраўды мы падкрэсліваем, што ўсё ж такі адказнасць на людзях, што мы робім все магчыма, але 100% ніхто не гарантуе. Тым не менш, шмат людзей да нас падыходзіла і дзячылі за тое, што мы ўсё ж такі вот робім офлайн, таму што людзі, ну, таксама стаміліся, і трэба неяк вучыцца жыць у такіх умовах, у якіх мы зараз жывем. Слухай, ну па сутнасці, так, фестываль пра правы чалавека наведваюць звычайна, ну, людзі, якія ў тэме, так, але як ўсё ж дабіцца ўвагі тых людзей, каму было вось рэальна карысна паглядзець нейкую альтэрнатыўную карцінку. Вось што вы для гэтага робіце? Я думаю, яны таксама прыходзяць. Ну, конечно, іх не шмат, як бы, но я думаю, што яны таксама прыходзяць, сядаюць, глядзяць, слухаюць, пра што там размаўляюць, перадаюць некаму, можа быць, кудысьці запісваюць, і это таксама чытаюць. Ну, тут такое, як бы, конечно, хотелось бы такого широкого масштаба, ну, маю на увазі там выйсці на нейкую такую мэтавую аўдыторыю і кропкава там размаўляць пра правы чалавека, там, не ведаю, з унутранымі войскамі альбо з міліцыянтамі, пакуль што это немагчыма. Вось, але, в прынцыпе, пра шырокае такое, у нас яшчэ ёсць супраца з Вока ТВ, і там ёсць наш калекцыя Watch Dogs, і там таксама ёсць фільмы пра правы чалавека. І, в прынцыпе, я думаю, што у каго ёсць Вока ТВ, ён там щёлкае, і можа натрапіць таксама на нейкія такія нашы стужкі пра правы чалавека, паглядзець неяк вечарком, так, чик, неспадзявана. Вось. Розныя людзі прыходзяць. Ёсць людзі прыходзяць, якія зусім не згодны там з тым, што яны ўбачылі, і ў нас часам адбываліся гарячыя дыскусіі. Ну, такое, конечно, документальное кино, это все ж таки, да, это такая не развлекуха, и, конечно, люди приходят, якія хочуць паразважаць. Вось. Слухай, ну вось з улікам таго, як зараз развіваюцца падзеі ў Беларусі, з улікам апошняга навіны пра закрыццё межаў, так, на выезд, такое складаецца ўражанне, што вось незалежнае мастацтва ўвогуле зараз будзе ў вялікіх цісках і сыдзе ў нейкае падполле. Ну і гэта так вельмі псуе настрой, праўда? Ну, тут не толькі незалежнае мастацтва, мы ўсе як бы тут такое ёсць адчуванне, што тут пераўтвараецца ў такую нейкую паўпаўночную Карею. І я вот таксама разважала неяк, вот мы все там 37-й год узгадвалі, да, як вот уявіць, што вот забівалі людзей, все молчали, нічого не рабілі. И я так подумала, что, в принципе, в 1937 годзе вот эти тройки, да, и все эти прадстаўнікі силовых ведомств, калі б яны сказали не, хтосьці сказал, яго падразу расстрелялі. А зараз, в принципе, калі нехта адмовіцца выконваць злачынны загад,
яго не расстраляюць. Ну, з ім могуць адбывацца розныя цяжкія рэчы, і ён можа трапіць у турму, ёсць такая вялікая верагоднасць. У яго могуць быць праблемы, але, в прынцыпе, такой пагрозы жыцця няма. І тым не менш, людзі працягваюць рабіць тое, што яны робяць. Таму у мяне ёсць такія таксама нейкія адсылкі да 37-го года. Ну, ў сэнсе, што вот это вот все, што тут адбываецца, это штосьці, думаеш, як такое можа быць. Вось. І мастацтва, і все мы, да, і мы пад ціскам. Але я думаю, што і ў 37-м годзе, там, і ў 60-х, і зараз все роўна як бы людзі будуць супраціўляцца, і нават калі мы зараз не будзем бачыць тое, што адбываецца, тое мастацтва, то я думаю, што ў нас чакаюць вялікія адкрыцці пасля. Я думаю, што мы ўбачым і стужкі, і шмат відэо, якое зараз захоўваецца, людзі яго баяцца выкладваць. Я думаю, што нам яшчэ будзе вельмі цікава это ўсё разгрыбаць і даведвацца. А яшчэ цікава, што вось у нас быў адзін фільм пра Адама Міхніка 2 гады таму. І ў гэтым фільме пра Адама Міхніка выкарыстоўваліся здымкі, аператыўныя здымкі, калі яго здымалі. На допытах, як выпускали з турмы, карацей, вот это вот все. Я подумала, як классно, вот эти же все здымают там в курапатах, там то, что отбывается, вот там на митингах, яны вот эту свою. И калі у нас будет доступ пасля, это столькі можна документального кино зрабіць про нас. Так что, сумна, цяжка, але як бы, надзею не губляем. Да, такі наш шлях, значыць. Давай нагадаем яшчэ раз, каб ужо на такой больш пазітыўнай ноце скончыць. Так, дзе можна паглядзець фільмы ў межах фестываля Watch Dogs і да якога числа? Значит, сёння у нас яшчэ паказ адзін в корпусе. Таксама фільм не гэтага года, але таксама ён быў намінаваны на Оскар. Называецца «Я не твой негр», як пажартавала этот перакладчык. Гэта фільм пра 60-е ў Штатах, але это тое самае, што зараз у Беларусі, толькі ўсе мы негры. Вось. І таксама кожны вечар паказы конкурснага кіно в галерэі Тутбай. Вось, і закрыццё ў нядзелю у 18:00. У дзень не будзе ніякіх паказаў у нядзелю па зразумелых прычынах, але увечары ў 18:00 у нас будзе закрыццё, узнагарода нашых рэжысёраў. Мы будзем падлічваць галасы, якія гледачы ім пакідалі. Это будзе ўрачыста, так што вот запрашаю і нагадваю, там будзе вельмі файны фільм «Аднойчы ў Венесуэле». Класна, дзякуй вялікі, што завітала. Я нагадаю, што госцей сённяшняга эфіру, сённяшняй размовы стала Тацяна Гацура-Яворская, дырэктарка фестывалю дакументальнага кіно Watch Dogs Беларусь, які зараз ідзе ў Мінску. Гэта галерэя Тутбай, корпус, абавязкова наведайце, глядзіце кіно, таму што зараз гэта такая сапраўды падзея, офлайн-фестываль, і ў нашыя часы варта не зацыклівацца, не сядзець дома, ўсё ж рабіць нейкія вылазкі, пакуль ёсць такая магчымасць. Беражыце сябе, шчасліва. Ник, ответь. На связи, Майк. Фестиваль документального кино о правах человека Watch Dogs Беларусь. Принял. Трилогия «Беларусь 2020». Марковец, швед, Кутила и опять швед. Маршрут перестроен. Понял. Мы могли бы быть героями. Не понял. Это название фильма. Номинант на Оскар «Я не твой негр». Структура. Режиссер Алиса Йода и «Лебеди» Галины Адамович. Принято. Эта песня называется «328» Александра Дынько. Записал. Влияние.
Надо глянуть. Трансформация. Режиссер Роман Романов. Есть. Так, сразу 4 фильма на киноночи. Мы оттуда. Что такое любовь? Чистилище и сталкеры Чернобыля. Все вышли в этом году. Как это у них получается? Принял. Еще один номинант на Оскар 2020 года «Однажды в Венесуэле». Это на закрытии? Так точно. Принято. А где будет проходить? Работаем над этим. Хлопотное дельце. Конец